Яна ўварвалася ў беларускую музыку ў 16 гадоў, але павалілася на сцэне славянскага базара. Спявала на самым пратэсным альбоме 90-х і стала фаварыткай Лукашэнкі. Хваліла ежу ў беларускай турме і вытрымлівала кпіны мярзотнага беларускага коміка. У новым выпуске Міністэрства сепультуры гісторыя Франкенштэйна беларускай эстрады Ірыны Дарафеевай. Гатовыя? Тады пачынаем. У самым канцы жніўня 2008 года на расійскім курорце ў Сочы сабраліся беларускія музыканты. Іх было шмат. Дразды, песняры, верасы і нават Apple-T. Канцэрт быў бясплатны, а нагода для свята манументальная. Такім чынам, артысты віншавалі Лукашэнку з народзінамі. Вялі тое свята ахвяра Азэмпіку Люся Лушчык і маэстра па жангляванні абуткам Вадзім Галыгін. Менавіта ў той вечар Галыгін лупануў бадай самы смешны і трапны жарт у сваёй кар'еры. Па-за кантэкстам ён гучаў даволі банальна і нават трышова. Калі жанчына ідзе ў чырвонай сукенцы, то яе нельга. Калі ў зялёнай можна, а калі ў жоўтай, то хутка будзе можна. Але кантэкст усё ж такі быў. І таму гэты жарт такі смешны. Але каб зразумець яго, трэба адматаць і занурыцца ў багатую на творчыя і не толькі прыгоды біяграфію Ірыны Дарафеевай, жанчыны, якая прайшла пакручасты шлях ад фіяска на славянскім базары і магутных эмацыйных песень да ідэалагічнага твару краіны і жудаснай папсы. Пахне зёлкамі ноччу польская. Беларускай эстрадзе дужа шанцуе на магілёўскіх дзяўчат. Інна Афанасьева, Алёна Ляпёхіна, ну і вось Ірына Дарафеева. Яна нарадзілася ў беларускім абласным цэнтру ў няпростай сям'і. Яе бацька быў дырэктарам вучылішча культуры, а маці выкладала дэкаратыўна-прыкладное мастацтва ў тым жа вучылішчы. Таму дзяўчынка з самага дзяцінства марыла пра творчую прафесію. Спачатку хацела стаць балерынай, пасля цікавілася фігурным катаннем, а ў выніку стала зоркай школьных ранішнікаў. І ў 12 гадоў трапіла ў студыю «Радуга». Студыя была магутная. У свой час там спявалі і Афанасьева, і, даруй Божа, Падольская. Ну вось і Дарафеева пачала свой пакручасты шлях да славы менавіта тут. Быў 1989 год, і гастроляў было вельмі шмат. Спявачка каталася па ўсёй Беларусі, а пасля даганяла школьную праграму. На жаль, выступаў таго часу не захавалася. Але гэта і не так важна, бо па-сапраўднаму Дарафеева засвяцілася троху пазней. У 1993 годзе 16-гадовая магіляўчаначка паехала на славянскі базар. Первісна ідея слов'янського базару полягала у конкурсі молодих виконавців з 3 держав. Чудова можливість тим, хто спить і бачить себе на естраді, позмагатися з ровесниками, вигідно показати себе не тільки мільйонам телеглядачів, а й прискіпливим воротіям шоу-бізнесу. Якщо маєш талант і фортуну, то взяти солідний доларовий приз. Фестываль тады толькі-толькі пачынаўся. Ён сапраўды быў жывы і цікавы, і там былі сапраўдныя жарсці. Галоўным скандалам таго году стала спявачка па прозвішчы Цыплянкова, пратэжэ Надзеі Бабкінай. Журы палічыла яе нумар занадта народным і не прапусціла ў фінал. Вось Дарафеева, якая нарадзілася 6 ліпеня і толькі-толькі паспела атрымаць пашпарт, апынулася сярод фіналістаў. На основании решения жюри объявляется список финалистов. Номер 1. Мадам Пиано, Югославия. Номер 8. Дмитрий Смольский, Беларусь. Номер 11. Таисия Бавалий, Украина. Номер 12. Боян Миланович, Югославия. Номер 13. Вероника Круглова, Беларусь. Номер 14. Тато Майсурадзе, Беларусь. Номер 17. Наталья Зотова, Россия. Номер 18. Лакки, Болгария. Номер 25. Ирина Дарафеева, Беларусь. Мне дык дужа падабаецца, з якім надрывам і эмоцыяй спявае тут Дарафеева. У гэтым нумары столькі сапраўднай непадробнай Ірыны
Ну вы і самі зацэніце, як гэта было. И уходят даль наши просторы спираль. И в дороге ману я, что побыть с моёю. И где дорога твоя. Але ў выніку перамагла Таісія Павалій. А з Дарафеевай здарыўся непрыемны казус. Справа ў тым, што для нумару дзяўчыну-падлетка вырашылі зрабіць троху старэйшай і пераканаўчай. І знайшлі ей туфлі на высачэзныя шпільцы. Дарафеева не дала рады, провалилась той шпилькой помеж приступок и так и повалилась на сходах. Но так случилось, что эта тоненькая шпилечка застряла между ступеньками. Вы представляете? И ты просто падаешь и не можешь встать, потому что не ногу достать. Даже я не могла понять, что произошло. Ну, через меня все просто кувыркались долго. Потом кто-то понял, что надо что-то делать. Меня подняли, вытащили. Выпадок артыстка ўспрыняла па-філасофску і пачала працаваць яшчэ больш. І ўжо ў наступным годзе паехала на фестываль у Маладзечне. Там яна выконвала магутны трэк «Ветразь кахання». Зацаніце вось гэты ўрывачак. Можа раптоўна ветраць кахання, знікнуць ад злога наганавання. Круто, правда? Я б сам схадзіў на канцэрт такой спявачкі і заплаціў бы за гэта добрыя грошы. Ды і песня, што трэба. Калі вам малавата было ўрывачка з Маладзечна, то вось рэстаўраваны фрагмент з афіцыйнай дыскаграфіі Дарафеевай. Можа раптоўна ветраць кахання, знікнуць ад злога наганавання. Як шукаць тады ў тумане, светлы чысты ветраць кахання. Можа раптоўна ветраць кахання, знікнуць ад злога наганавання. Як шукаць тады ў шэрым тумане, светлы чысты ветраць кахання. Ну так вось, гэты выступ Ірыны так уразіў Васіля Раінчыка, што той запрасіў Дарафееву салісткай у верасы. У тыя верасы, што былі ўжо пасля сыходу Ціхановіча і Паплаўскай, і неяк цалёпаліся са старым рэпертуарам у незалежнай Беларусі. Але стаць салісткай такога ансамбля ў 17 год – гэта сапраўдны поспех. Дарафеева там раскрылася. Зацаніце хаця б, як яна выконвае песню ансамбля «Любві прощальны бал». Спачатку ўрывак у выкананні класічнага складу. Наши имена в том, что у нее шаги твои, руки твои. А цяпер з Дарафеевай. Не моя вина в том, что у любви наши имена, в том, что у нее шаги твои, руки твои глаза у моей любви, на щеке слеза. Ну што, якая версія вам спадабалася больш? Пішыце свае варыянты ў каментарах, а я буду расказваць, што адбывалася з кар'ерай Дарафеевай далей. Праз 3 гады яна пайшла б на павышэнне ў аркестр Фінберга, і там працавала яшчэ 2 гады. Значит, буду жить, значит, буду жить. Спяваю песни для людей, а значит, буду жить. Яе з'явіліся джазавыя нумары, яна шмат увагі надавала беларускамоўным творам. Верыце? Ну тады вось вам песня «Крышталёвы храм». Зацаніце, як крута тады гучала спявачка. Храм для закаханых, без нас пусты. Там процьманя званых, а я і ты. Але гэта яшчэ не ўсё. У тыя часы Ірына эксперыментавала не толькі з джазом, але і з'яўлялася ў самых нечаканых праектах. Наколькі? Ну вось вам цікавы прыклад. У 1996 годзе, адразу пасля ганебнага рэферэндуму, які правёў Лукашенка, гурт «Новае неба» запісвае хуткую рэакцыю, міні-альбом «Go Home» з галоўным меседжам «Прэзідэнт, ідзі дамоў». Ну так вось, на адной з песень у якасці бэк-вакалісткі на гэтым пратэсным альбоме засвяцілася Ірына Дарафеева.
Як вам такое? Гэта цікавы факт, калі ўлічваць, што са спявачкай стала далей. Бо новае неба пасля гэтага запісу знікла з тэлебачання і радыёэфіраў і стала хіба першым прыкладам кэнселінгу ў гісторыі незалежнай Беларусі. А вось Дарафеева працягнула сваю кар'еру. У 1998 годзе яна зноў паехала на славянскі базар у якасці канкурсанткі. І на гэты раз перамагла. Цяпер гэта выглядае дужа іранічна, але выконвала Ірына на конкурсе польскую песню «Ремедіум». Вось вам кавалачак гэтага трэку. Афіцыйна песня выйшла на альбоме спявачкі «Рэдкі госць», цалкам беларускамоўным. Не скажу, што я вялікі аматар гэтага запісу. Як на мяне, дык гучыць ён дужа эстрадна ў горшым значэнні гэтага слова. Але трэба адзначыць, што вакалістка Дарафеева тут вельмі пераканаўча. За перамогу ў славянскім базары Дарафеева атрымала $6000. Усе тыя грошы пайшлі на развіццё кар'еры. Касцюмы, рэпертуар, канцэртную праграму. Сама спявачка змагла набыць сабе хіба пралку за $400. Але што гэта за пралка ў 1998 годзе, мне нават страшна ўявіць. У тыя часы Дарафеева ўжо працавала з сапраўдным прадусарам Юрыем Савошам. Справы ішлі так магутна, што з'явілася цэлая арганізацыя — тэатр песні Ірыны Дарафеевай, у якой працаваў калектыў артысткі. Ну і ў выніку здарыўся сапраўдны ідэалагічны разварот у бок моцнай, квітнеючай дзяржавы. Великая, святая Беларусь, перажы нас за нягоды і спакуй. У 2001 годзе Савош і Дарафеева прыдумалі акцыю з магутнай назвай «Энергія новага пакалення маладой Беларусі ў новым тысячагоддзі». Сэнс акцыі быў просты. Дарафеева выправілася ў бясконцае турнэ на 2 гады і аб'ехала амаль усю краіну. Ужо пасля паведамлялася пра 435 канцэртаў цягам гэтай акцыі. Але больш цікавая іншая лічба. Дарафеева і Савош сцвярджалі, што агулам на канцэрты спявачкі прыйшлі больш за 1,5 мільёна чалавек. Я вельмі люблю статыстыку і калькулятар. А яшчэ ў мяне паскудная трывожнасць і недаверлівасць. Таму люблю ўсё пераправяраць. І спецыяльна для вас палічыў. Вось глядзіце. Калі верыць гэтым фантастычным лічбам, дык Дарафеева мусіла збіраць 3448 гледачоў на кожны канцэрт. Каб вам было больш зразумела, гэта 3 канцэртныя залі Мінск, ці вялікая і малая сцэны Палацу Рэспублікі. Як вы лічыце, ці былі ў Дарафеевай шансы сабраць такую пляцоўку, скажам, у Жабінцы, ці ў Старых Дарогах? Магчыма, былі бас-туры з Мінску, але я ў гэта чамусьці не веру. А вы? Напішыце, калі ласка, ў каментарах, ці верыце вы ў гэты манументальны поспех Ірыны. Улетай, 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 перелётная птица. Але халера з тымі гастролямі. Давайце я вам лепш пакажу песні Дарафеевай таго часу. Тым больш, што там сапраўды ёсць шмат цікавага. Вось вам прыклад. Альбом 2003 году «Пульс маіх хвілін» з дужа нечаканай вокладкай і даволі цікавым матэрыялам. Спачатку паслухайце трэк «Тайна грэшнага спаткання» з небанальнай аранжыроўкай і цікавымі музычнымі хадамі. Музыка зорнай ночы нам асалоду прарочыць і ў срэбную далеч да самага краю ты адлятаеш, я адлятаю. А як вам песня «Стары рок-н-рол» на вершу Владимира Некляева? Днём и вечером мы молчи, хай танцует то, что хочет, хай у кожного свой будет мюзик-холл. А я не ведаю другого танца болей западного, чем старый, веселый, добрый рок-н-ролл. Цікава яшчэ і вось што. Гэтую песню напісаў Леонид Шырын, колішні гітарыст «Новага неба», з якім Дарафеева паспела папрацаваць на альбоме «Гоу-Хоу». Прыкладна ў той жа перыяд Дарафеева спрабавала паехаць на першае беларускае еўрабачанне з песняй Евгена Алейніка. Таго самага, што хацеў прапіхнуць песню пра беларашу на конкурс. І гэты трэк не нашмат мацнейшы за гаршчочак з сечкай ад Віннікавай, што толькі падкрэслівае унікальны творчы почерк Алейніка і яго майстэрства спаскудзіць усё, да чаго дакранаецца.
Але песню ўпрыгожыла сваім бездакорным выкананнем і сама Ірына. Гучала яно так, нібыта ў залю забыліся паставіць маніторы. I don't need a great love of happiness, 'cause you're the best. Let me be the ocean of your fantasy. Sometimes it's hard to believe. Яшчэ спявачка цёгалася па дажынках і спявала для хлебаробаў у самых сціплых умовах, якія толькі можна сабе ўявіць. Праца была настолькі цяжкая, што не заўсёды вытрымлівалі нават сцэнічныя касцюмы. Але сапраўдным сімвалізмам валодае наступны рэліз – лайф-альбом «Каханачка», які Дарафеева выдала ў тым жа годзе. Ёсць нават запіс таго выступу ў Палацы Рэспублікі. На Ірыне элегантны станік на жоўтую кофтачку і батфорты на зайздрасць Зэне і Дробышу. Вітя Дробыш, сасі Таму асобную падзяку хочацца выпісаць дызайнеру гэтага касцюма на выпускны для дачкі прадседателя. Прабачце, вось вам запіс таго канцэрту. Канцэптуальна я папісаў гэты фрагмент як спробу пакалыхацца на хвалі папулярнасці гурта «Краскі». Гори, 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 гори ясно. Гори, гори, чтобы не погасло. Гори, гори, светом обжигая. Гори, гори, ты одна такая. Прыкладна тая ж харэаграфія, такі ж упэўнены бяздарны рэпертуар і бязглуздая пластыкавая аранжыроўка. З усёй гэтай прыгажосці выбіваліся хіба старыя песні, але курс на айсберг таннай папсы быў зразумелы і трывожны. Але гаворка нават не пра гэта. Я ж вам казаў пра тое, наколькі канцэптуальна і цяпер рэтраспектыўна падаецца праграма пад назвай «Каханачка». Ну дык вось, сапраўдныя маштабы геніяльныя задумкі спявачкі і ейнага прадусара сталі зразумелыя толькі праз 4 гады. Каля Мірскага замку адбываўся манументальны канцэрт купальня Ірыны Дарафеевай, на які ажно прыехаў Лукашенка. Ён адседзеў там усе 2 з нечым гадзіны, пасля прыехаў паглядзець, у якіх умовах працуе Дарафеева. І ў выніку загадаў зрабіць яе тварам краіны. У літаральным сэнсе. Уся Беларусь ад 2007 году апынулася забрэндзіраванай Дарафеевай. Магчыма, гэта проста так супала, і Лукашенка сапраўды натхніўся творчасцю спявачкі. Каб адказаць на гэтае пытанне, давайце вернемся на той самы канцэрт у Сочы і ўзгадаем жарт Вадзіма Галыгіна. Калі жанчына ідзе ў чырвонай сукенцы, то яе нельга. Калі ў зялёнай – можна. А калі ў жоўтай, то хутка будзе можна. Дык у чым прыкол? Уся справа ў тым, што пасля гэтага на сцэну выйшла Ірына Дарафеева у зялёнай сукенцы і падарыла Лукашэнку чароўную песню «Ангел мой несравненный, неземной, нереальный». Як вам такое? Ангел мой неземной, нереальный. Без тебя я не справлюсь с печалью. Без тебя только ночь во вселенной. Ангел мой неземной, несравненный. Натуральна, пра гэтую увагу і пра такі нешматзначны падарунак Дарафеевай задавалі шмат пытанняў. Але яна толькі ціхенька усміхалася і працягвала трамбаваць свой рэпертуар безгустоўнымі песнямі. Але ўжо вядомых расійскіх аўтараў, бо ў руках спявачкі апынуўся амаль неабмежаваны рэсурс. Вось вам прыклад. Цэлы альбом для яе напісаў Кім Брэйдбург. Гэта такі музыкант, які некалі даўно лупіў цікавы і складаны арт-рок, а пасля махнуў рукой і даў нырцаў папсу так глыбока, што і не вынырнуў. Альбом «Девушка на берегу», канешне, залажалі. Вось вам кавалачак рэцэнзіі Сергея Будкіна. Рускі альбом Дарафеевай – гэта набор штампу уласцівых расійскамоўнай пап-музыцы, скляпанай на хуткую руку са зваротам да народных казак 33 багатыря, савецкая эстрада 60-х – гэта неізбежна, ды да ідыёцкага патрыятычнага патасу «Сердце земли моей». 33 богатыря, мужество и сила, все равны, как на подбор. Все они красивы, 33 богатыря. Как тут не влюбиться, только дядька Черномор не велит жениться. Але гэты альбом яшчэ нічога. Следам за ім Дарафеева вырашыла выдаць сольнік «Я жыву в заповедным краю», на якім перапела савецкую класіку і дадала сёй-той з уласнага рэпертуара. Гучала гэта дрэнна, вельмі дрэнна. Тачанка, растачанка, наша гордость и краса. Пулеметная тачанка, все 4 колеса. Аранжыроўкі, спевы, ды і сам падбор матэрыялу быў такі, што толькі Ірыне Дрыгі на юбілей такое ўключаць. Тым больш, што альбом складаўся адразу з 2 дыскаў, і на другім было ўсё тое самае, але ўжо без Дарафеевай.
Караоке вершын для ўдумлівага застольнага спявання. Я дагэтуль не разабраўся, які з двух дыскаў ішоў бонусам, але адно відавочна. Менавіта ў гэтым месцы Дарафеева канчаткова пераўтварылася ў Франкенштэйна беларускай эстрады, створанага рукамі і сілай мыслі нябачнага ідэолага спявачкай на патрэба дзяржаўнага значэння. А ўсе мы цудоўна ведаем, калі гэты ідэолог бярэцца за справу, нічога добрага ўжо не чакаеш. Таму ўсё, што адбывалася з Дарафеевай пасля, выклікае амаль фізічны боль. Яе творчасць канчаткова пераўтварылася ў сельскагаспадарчы ультра-трэш. Рекламные ролики за ее уделом – страшный сон кожного маркетолога. Ирина Дорофеева живет в новостройке. Типовые рамы начали сквозить, поэтому компания «Отличные окна» по просьбе хозяйки утепляет дверь в балконную лоджию. Ну что, Ирина, принимай наш скромный подарок. Ну уж не скромничайте. Все знают, компания «Отличные окна» работает на отлично. Ну і ўсё неяк даляцела да лагічнага выніку – дэпутацтва Дарафеевай. Усё пачалося ў 2013 годзе, калі Дарафеева стала чальцом грамадскай рады МУЗ. А праз 3 гады спявачка пайшла ў дэпутаты. Мне часто задают вопрос, зачем певице идти в депутаты. Подобные вопросы задавались многим творческим деятелям, которые успешно реализовали себя в политике. Это и президент США, актер Рональд Рейган, актер и губернатор Калифорнии Арнольд Шварценеггер, депутат и украинская певица Таисия Повалий, депутат Государственной Думы России, актриса Мария Кожевникова и многие другие. Думаю, что в год культуры это актуально и в нашей стране. Спачатку сядзела ціхенька і важна матляла галавой на нейкіх важных паседжаннях. Спрабавала нават прасунуць закон аб мецэнацтве, але ёй хутка патлумачылі, каб займалася далей сваёй справай, матляла галавой. Таму самы яскравы момант за ўсё дэпутацтва Дарафеевай – гэта яе візіт у калонію разам з Давыдзькам і самае знакамітае выказванне за ўсю кар'еру – харчаванне на найвышэйшым узроўні, як у рэстаране. Натуральна, выказванне выклікала шмат абурэнняў нават тады, у далёкім 2016 годзе. Што ўжо казаць пра цяпер. Але, магчыма, Дарафеева сапраўды была шчырай у сваіх думках, гледзячы, якія рэстараны наведвае спявачка і якой дыеты прытрымліваецца. Калі дэпутацтва спявачкі скончылася, яна троху разняволілася. Добра навучылася працаваць з фільтрамі ў інстаграме, што ўжо даволі прагрэсіўна для 48гадовага чалавека. Ну і вярнулася да сваёй улюбёнай тэмы шчырага дэкальтэ, якую песціць з маладосці. Хаця б гэты талент не знік у прорве ідэалагічнай пустэчы. Сучасны рэпертуар спявачкі прагаворваць хіба не варта. З часоў хіта «Моя белая Русь» ён выраліў у бок яшчэ большай патрыятычнай стрыманасці. Трэш-кантэнт для карпаратыўнай забаўкі дзяржапарату. Сумная гісторыя яшчэ адной таленавітай беларускай спявачкі. Магутны пачатак і такое ж магутнае падзенне ў бездань безгустоўнай эстрады. Дзяўчаткі, заўсёды думайце, якую сукенку апранаць на важныя мерапрыемствы, а то пасля з вас нават Моўдзела Галыгін будзе кпіць. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце канал пра сервіс Buy Me Coffee, а я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!